Ці дажыве Лукашенко да 150 гадоў? Не. Дзякуй. Всё, дзякуй, гэта быў Андрэй Блэ. Ну, Увогуле тое, што там дыктатары цікавяцца бессмяротнасцю, гэта насамрэч не навіна, гэта вельмі старая тэма. Не менш за 7 кітайскіх імператараў памерла, спрабуючы дасягнуць бяссмерця, улічваючы вядомага Цын Ші Хуандзі, вось гэты самы грозны імператар. Яго атруцілі ртуццю, вось гэтыя людзі, як у белых халатах былі, якія там паказвалі нешта, і абяцалі яму. Ну, ведаеце, для лекараў тут такая сітуацыя, я ходжу на срэдзіны асёл, які паабяцаў, што яго асёл вывучыць Каран, так, за пэўную суму. Тут пакуль тыран гэты жывы навукоўца атрымоўвае грошы за свае суніцы, а калі памёр, то няма каму і запытаць, і ва ўсіх іншыя праблемы. Вось. Але калі сур'ёзна сказаць, само старэнне, яно немагчыма яго вырашыць вось такімі біядабаўкамі, нейкім адным гармонам, бо яно рэалізуецца на зусім іншым трускаўкамі, так. Бо яно, гэты працэс, гэта сістэмны працэс на малекулярным узроўні. То бок нам патрэбны зусім іншыя тэхналогіі, зусім іншая навука, каб дасягнуць пэўных станоўчых вынікаў.